Вялікая кампанія сяброў з падарункамі завітала да выхаванцаў гомельскага дзіцячага дома. Сярод гасцей – актывісты савецкай раённай арганізацыі «Белай Русі», а таксама выхаванцы абласнога дома навучэнцаў і работнікаў устаноў прафесійнай адукацыі. Юныя артысты падрыхтавалі для жыхароў дзіцячага дома захапляючае навагоднія прадстаўленне. Прыгоды Дзеда Мароза, Снягуркі і іншых казачных персанажаў былі напоўнены песнямі і танцамі. Вядома ж, не абышлося без падарункаў. Дарэчы, іх выхаванцы дома навучэнцаў і работнікаў устаноў прафесійнай адукацыі рабілі сваімі рукамі. Хочацца кожнаму ребёнку не толькі в Новы год, а, наверное, па жызні. Хочацца тепла, хочацца заботы, хочацца внимання. Здесь, безусловно, они этим не обделены. Но я хочу в рамках акции «Наши дети», которые сегодня шествуют в Республике Беларусь, чтобы как можно больше взрослых людей, которые могут поделиться теплотой своего сердца, принести подарки какие-то детям, да и просто посетить детей. Для них это будет праздник. Республиканское общественное объединение «Белая Русь» всегда там, где вот эта забота, внимание нужны. И мы сегодня здесь и с подарками, и с хорошим настроением.